Пане Зянине, коли ви перейшли в велику політику? Тут треба некие критерии иметь в великой политике, потому что политикой я займаўся ўсё жыццё. Але, відаць, найбольш паслядоўна гэта з 88 года, калі быў утвораны Беларускі народны фронт. Гэта ўжо стаў такі пастаянны занятак кожны дзень. Ну, а пасля выбрання ў Верховны Савет, калі ўжо была ўтворана фракцыя, все то это ўжо, конечно, стала і прафесіяй. Від якого часу ви рахуєте, що ви впливали на ті процеси, які відбувалися на теренах Радянського Союзу? Што ж адбывалася на тэрыторыі Савецкага Саюза, цяжка сказаць, ці ўплываў я на такія працэсы. Я думаю, што не. Але што датычыць, скажем, уплыў на беларускія працэсы, палітычнае жыццё на Беларусі, то гэта было значна раней, чым быў утвораны Народны фронт. У прыватнасці, яшчэ да ўтварэння Народнага фронту былі адкрыты курапаты. І гэта вельмі істотна паўплывала на свядомасць людзей і на іхні светапогляд. Уласна, гэта стварыла пэўную аснову ў грамадстве для ўтварэння Народнага фронту. Што датычыць Савецкім Саюзам, то ў нас былі добрыя сувязі на пачатку з Эстоніяй, Літвой, Латвіяй, Грузіяй, асабліва з 89 года, калі пасеклі рыдлёўкамі людзей у Тбілісі. Мы былі першай арганізацыя палітычная, якія паслалі туды людзей, ну і навязалі сувязі. І адначасна наладжваліся сувязі з Украінай. Памятаю, што на пачатку, гэта дзесьці быў ужо 89 год, прыязджалі украінскія дзеячы. Я нават не памятаю зараз іх прозвішча, бо фронт утварыўся ў 88 годзе, восенню. І ўжо зімой у нас былі кантакты з прадстаўнікамі з Украіны. Што я заўважыў, я не памятаю, ці быў тады на Украіне якая арганізацыя ў 88 годзе, але прыязджалі. Подібна організація була до білоруського мартирологу, це український меморіал. Так, так. І очевидно, від того часу ви вже... Былі ўжо пазней трошачкі, тому што мы трошачки опереджали тады Украіну і па ўтварэнні фронта, і па нейкім, так сказать, пад'ёму нейкі час. І я сачыў за праектамі народнага руху, ось, памятаю, там і Драч выступаў, і все те пісьменнікі украінскія. Ну, практыка паказвае, што гэты этап трэба прайсці, але палітыкай павінны займацца палітыкі, ўсё ж такі пісьменнікі і пісьменнікі. Ну, они сваю справу ўсюды пэўнай ступені зрабілі. Так вот, я памятаю, што былі ўжо першыя кантакты, і асабліва запомніўся кантакты, калі мы арганізоўвалі чарнобыльскія мерапрыемствы. У 89 годзе быў чарнобыльскі шлях, у верасні мы рабілі, потым чарнобыльскі трыбунал рабілі, і ўжо былі такія кантакты з украінскімі дзеячамі. Тады я памятаю ў 90-м годзе і такого чалавека, як Галаваты, ну, вядомая фігура. А на якому моменті ви перетнулися ваші шляхи? З Галаватым мы сутыкнуліся на моменце ў 90-м годзе, калі абмяркоўвалі БЧС, Балтыйска-Чарнаморскую содружнасць. Это значыць координацию политичных
дзеянняў Украіны, Літвы, Латвіі, Эстоніі, Беларусі. А Польшчы тады яшчэ пытання не стаяла. Это цяпер ужо расшырылася это ўсё. І вот тады у 90-м, это ўжо ў 90-м годзе у красавіку была першая канферэнцыя. І прысутнічалі якраз усе гэтыя краіны. У 89-м быў трыбунал чарнобыльскі, прысутнічалі ад Малдовы, ад Украіны не памятаю, хто прысутнічаў. Не памятаю. Вот. І вось тады ад Украіны, я добра памятаю, Галаваты прысутнічаў Богдан Тэрнапільскі. Зараз я не ведаю. Він тоді був керівник міжнародного відділу секретаріату Народного руху України. Так, от тады абмяркоўвалі пытанне аб магчымасці каардынацыі палітычнай. І потым, трошачкі пазней, ужо у тым жа 90-м годзе, але восенню, была другая канферэнцыя, таксама ў Мінску. Тады ад Украіны быў Лев Калук'яненка, вот, была Оксана Лариса Скорик. Лариса Скорик. І от забыў яшчэ быў прадстаўнік. Забыў. Очевидно, Михайло Горень. Не Михайло Горень, на П. Паровський. Микола Паровський. Микола Паровський. Це заступник був Михайла Гореня. Так, був Микола Паровський. Гореня не було. Вот. І вже так контакти усталявалися. На першому етапі, десь от 88 год, початок 89-го, я заўважаў, што людзі, якія прыязджалі з Украіны, я нават не ведаю іх прозвішчаў, но цяжка было з імі гаварыць, таму што яны былі вельмі прывязаны да перабудовы, да перестройкі, да каардынацыі з Масквой. І яны яшчэ не гаварылі пра незалежнасць. Мы ўжо гаварылі пра незалежнасць, а яны яшчэ, вот, калі аб Чарнобылі гаварыць, так што гэта разам з Масквой рабіць, што гэта чарнобыльскі шлях разам з маскоўскімі дысідэнтамі, все такое. Яны вот яшчэ не адчувалі таго, што шляхі ўжо разышліся. А потым прыйшло другое пакаленне украінцаў, вот рух, і гэтых людзей ўжо не памятаю. Я нават не памятаю, яны неяк зышлі. І ўжо другое пакаленне, яно ўжо гаварыла другой мовай, другая хваля. І потым, калі вот так глядзець, дзесьці пасля таго, як у нас, это дзесьці вот 92 год, 93, калі у нас пачаў развівацца гэты рэжым Кебіча, потым Лукашэнкі, Украіна пайшла наперад. Это ўжо мы адчулі. Где-то пачатак, задаткі нейкія былі у нас арганізацыйныя і ўсё, і мы так думалі, чаму так павольна український рух організовується. Чи ви могли б сказати, хто з українських самостійників вперше вам сказав, що Україна мусить бути незалежною і це її шлях? Ну, гэтае пытанне ўжо ў 90-м годзе гаварылі ўсе. І той жа Тэрнапільскі, і Галаваты, натуральна, і Лук'яненка. Это уже не было пытання. Это уже ясно, што аб гэтым гаварылі. Вот. Іншая справа, што якімі шляхамі, як это яшчэ, так сказаць, узнікалі розныя праблемы, розныя прапазіцыі. Ну, а потым па 91-м годзе там уже сітуацыя была зразумела. Вот. Хаця наша пазіцыя Народного фронта адразу пасля 91-м годзе была такая, як у Літвы, Латвіі, Эстоніі. Ніякіх СНД, ніякіх з Расіяй пагадненняў. Я быў на апошнім з'ездзе Советского Союза, этого Верховного Совета. Это у верасні 91-го года. І памятаю, што быў Кравчук. Кравчук даваў прэс-канферэнцыю. Кравчук заняў явно такую пазіцыю незалежніцкую. І вакол Кравчука, от ізноў зараз не прыпомню прозвішча, таму што гэтыя людзі неяк, зараз я не бачу іх ва ўкраінскім руху. Вакол Кравчука было некалькі чалавек, якія арганізоўвалі эту канферэнцыю, ўсё, і я прысутнічаў там. І памятаю, наша дэлегацыя дэпутацкая, мы хацелі сустрэцца з Кравчуком і прапанавалі там цераз гэтых людзей, значыць, абмеркаваць агульныя ўкраінска-беларускія пытанні.
І мяне вельмі здзівіла тады, што вот толькі Краўчук так прапанаваў такую незалежніцкую пазіцыю і ўсё, і ён не праявіў ахвоты спаткацца з дэпутатамі апазіцыі Верховнага Савета Беларусі, дэпутатамі ад фронта, ад Народнага фронта. І ён не так папробаваў, я потым выясніць, тыя украінскія сябры, якія былі вакол яго, так адводзілі вочы і нічога не малі. Ну, мне стала ясна, што Краўчук з нейкіх меркаванняў не хоча спатыкацца. Цяпер усё зразумела. Цяпер зразумела, што Краўчук гуляў у незалежную Украіну таксама, як і згуляла наша номенклатура. Ну, можа быць, лепей згуляў, конечно. Таму што ўсё ж такі адбыўся рэферэндум. І Краўчук свою роль адыграў. То можна сказати, що процеси незалежності Білорусі і України розвивалися паралельно і не перетиналися фактично до 91-го року, поки не трапилося ГКЧП в Москві. Як не дзіўна, што ну так і трэба было. Неяк сутыкаліся толькі на мітынгах, на нейкіх там канферэнцыях спатыкаліся, але нейкай такой работы сумеснай не вялося да практычна ні з кім. І гэтаму былі прычыны. Таму што яшчэ было неясна, як жа весці эту работу. Это яшчэ было неясна. Это я так аналізаваў, думаю, чаму так атрымлівалася. Натуральна, што потым ужо праз некалькі гадоў сітуацыя ўжо стала другой. Вот. А з 91-го года тут ужо вельмі блізкае становішча. Вельмі фактычна, калі б, скажем, у беларускай номенклатуры было б большая схільнасць да такого нацыянал-камунізму, скажем, як была там у Краўчука, ўсё, то былі б нейкія кантакты больш сціслыя. Але беларуская номенклатура, яна зыходзіла з беларускай компартыі, якая была антынародная, антынацыянальная. Это унікальная компартыя. Блізкая украінская была да гэтай сітуацыі. Але ўсё ж такі на Украіне была іншая сітуацыя, таму што існавала заходняя Украіна, якая не была пад Расіяй, не была пад бальшавікамі. У нас таксама існуе заходняя Беларусь, яна была пад бальшавікамі. Яна была толькі 20 гадоў. І таксама яна ж не была свабоднай. Там жа праводзілася таксама палітыка вельмі складаная з боку Польшчы. Таму калі б на Украіне не было б заходняй Украіны, не было б гэтай крыніцы ідэй і людзей, і кадраў, то, конечно, становішча было б значна цяжэйшае. Дык яно было значна лепшае, чым у нас, таму што ўсё ж такі разуменне нацыянальнага адзінства сярод украінскай номенклатуры, яно было большае, па нашых ацэнках, па нашых беларускіх ацэнках. Пры ўсей роднасці номенклатуры. І таму у нас шлях апынуўся такі, што номенклатура беларуская у 91-м годзе пасля правалу путча ў Маскве настолькі перапалохалася Ельцына і адказнасці, што яна падняла рукі ўгару і здалася нам. Нас было 30 чалавек, іх было 340 чалавек. І яны прынялі ўсе нашы умовы ў парламенце і забаранілі самі сябе. Чаму? Таму што ім хацелася ўцячы ў суверэнітэт, каб пакінуць за сабой уладу. А да гэтага яны былі супраць суверэнітэту, Беларусі, гаварыць не слухалі, не хацелі нічога. І вось яны ўцяклі в гэты суверэнітэт. І ўладу пакінулі ў сябе. І то, што рабіў Народны фронт, там нейкі перыяд 91-92, то яно так і гэтыя заваёвы і засталіся. Номенклатура, калі яна апомнілася праз нейкі час, яна пачала прадаўжаць сваю ранейшую палітыку, таму што яна зразумела, што Народны фронт пагражае яе ўладзе.
А змагацца з Народным фронтам на Беларусі ў адзіночку ім было страшнавата. Іх просто не хапала на гэта сілы. І прыклад яскравы. Рэферэндум 92-го года, калі мы сабралі 500 000 подпісаў аб новых выбарах. І па закону ўсё, павінен быў быць рэферэндум. Яны проста пайшлі на тое, што растапталі Канстытуцыю і ліквідавалі ўсё. І тут, якраз па ліквідацыі рэферэндума, Кебіч зрабіў рэзкі паварот у бок Масквы. Рэзкі адмовіліся ад рэформ, павярнуліся ў бок Масквы, і вынікам Лукашенка і гэты рэжым. От калі вельмі коротка. У той жа час, калі б, скажем, номенклатура беларуская была б хаця б на ўзроўню свядомасці Краўчука, хаця б на гэта. 91-го року. Так, яны павінны былі шукаць кантакты з Літвой і з Украінай. Яны павінны былі б шукаць, разумеючы, што трэба будзе рабіць нейкую адзіную палітыку, каб уцалець. Таму што ясна, што Расія будзе праводзіць палітыку дамініравання Расіі. І ў эканоміцы, і ў фінансавай сферы, што яны рабілі, Гайдар рабіўся. Вот тут на ўзроўні афіцыйным не адбылося, як ні дзіўна, кантакту ні паміж беларускай номенклатурай і украінскай номенклатурай. Вот. Яно тут абсолютно яны ішлі... Ну, врешті-решт, як не відбулося такого контакту між Білоруським народним фронтом і Народним рухом України, якщо проводити, знову ж таки, паралелі про шлях Білорусі і І України ні з до ким не незалежності. відбулося. Чому не відбулося в 90-91 році? Ви були на другому з'їзді Народного руху України. Народний рух України прибрав тоді слово «за перебудову» і визначив два завдання: заборону Компартії, тобто відміну статті Конституції СССР, і курс на незалежність про вихід із СССР. Ну, все правильно. Тое, што зрабіў і Беларускі народны фронт. І на гэтым сувязі і заканчиваліся. Ездзілі адзін аднаго на з'езды, выступалі, выражалі падтрымку, і на гэтым усё. Ні рух не меў улады на Украіне, ні Беларускі народны фронт не меў улады на Украіне. Вот. Таму вот на ўзроўні такіх вот маральнай падтрымкі і салідарнасці, разумення, на гэтым узроўні і ішлі сувязі. Ні Беларускі народны фронт, ні Украінскі народны фронт ніхто не падтрымліваў за мяжы. Не было такой падтрымкі. Может быть, вы атрымалі падтрымку ад сваёй эміграцыі. Скажем, у вас эміграцыя больш багатая і больш магутная. Вот. І таму ў гэтай сітуацыі то, што вот адбылося, яно інакш не было умоў, не было асноў, каб якія маглі быць супрацоўніцтвы іншыя. Якія? Вот то, што жыццё ставіла, тое супрацоўніцтва яно і адбывалася. Цяпер сітуацыя другая пастаўлена, але цяпер, скажем, на Ўкраіне іншая сітуацыя ў народнага руху. Народны рух мае пэўнае дачыненне зараз да ўлады. Мае пэўнае, хай сабе невялікі, як мы мелі там. Вот. У нас антынацыянальны прафашысцкі рэжым, праімперскі, створаны, які пагражае і Ўкраіне, і Беларусі. Значит, зараз стварыліся умовы якраз большага ўзаемадзеяння паміж Беларускім народным фронтам і Украінай. І мы гэта ўжо назіраем. І мы гэта назіраем, што сапраўды гэтыя моманты пачынаюць праяўляцца, але зноў жа на ўзроўні апазіцыі. От тоді, в 90-му році, Комуністична партія Радянського Союзу, яка керувала цим всім процесом, вона що, сама призвела до того, що республіки стали незалежними і рухнула імперія, Совєтський Союз? Як от зробити, коли воно почалося? Що врешті-решт Білорусь і Україна в 91-му році стали незалежними? Гэта пачалося пасля таго, калі пачалося паскарэнне эканамічнага краху Савецкага Саюза. Савецкі Саюз прайграў Рэйгіну, прайгралі зорныя войны, яны не вытрымалі этой гонкі, якую ім прапанавалі. Вот, гэта першае. Па-другое, яны рана ці позна павінны былі не вытрымаць, таму што палітыка Савецкага Саюза ў эканоміцы, яна зыходзіла з выкарыстання рэсурсаў танных, а рэсурсы не вечныя. Вот.
Таму пытанне аб абнаўленні там тэхналогій, пытанне аб творчасці, значыцца, працы, аб гэтым не ставіліся, і сістэма не магла паставіць, таму што сістэма сама па сабе, яна была настолькі неэканамічнай і кансерватыўнай, што яна не магла нейкія новыя сілы эканамічныя падняць наверх. Яны нават не маглі зрабіць рэжым эканоміі. Еўропа, скажем, правяла такі рэжым і дастаткова паслядоўна. Вот. Савецкі Саюз это не мог зрабіць. Это яны ішоў абсалютна, так сказаць, заходзячы з сваёй сутнасці, ішоў да краху. І калі крах ужо фактычна пачаўся, яны вырашылі, номенклатура камуністычная вырашыла яго неяк пазбегнуць. Але пазбегнуць такім чынам, каб захаваць Савецкі Саюз, захаваць сваю ўладу і адначасна неяк рэфарміраваць. Яны паставілі з аднаго боку разуменне неабходнасці рэформ і неабходнасці інстынкт самазахавання спрацаваў правільна, вот. Але шляхі да яго выканання не гэтая група людзей павінна была прапаноўваць. А тая група, якая павінна была прапаноўваць, яе не было. Яна была ў вобразе там, дысідэнтаў, яна не была яшчэ арганізавана. Вот. Таму працэс ўсё ж такі пачаўся з расколу ў самой номенклатуры. І от гэты раскол ён прывёў, па-першае, да ўтварэння народных фронтоў. Народны фронт Эстоніі ўтварылі камуністы. Але нацыянал-камуністы, і якія думалі пра свабодную Эстонію, вот, пра незалежнасць. Яны былі аб'яднаны нацыянальнай ідэяй. І ўвогуле, так сказаць, камуністычная ідэя для іх это была пастольку, паскольку трэба было неяк існаваць у імперыі, як і для вельмі многіх другіх. Але працэс пачаўся адсюль. Ён быў ініцыіраваны зверху, а не знізу. Гэта вельмі істотна зразумець. Што ён пайшоў зверху. І перестройка, і гласнасць, так званая. У асноўным зрабіла это галоснасць. Калі людзі атрымалі інфармацыю, от тады ўжо працэс пайшоў па ўсей сістэме. Але рэформы пачаліся, это трэба добра разумець, што яны пачаліся зверху. І калі мне задаюць пытанне, люмпен, хто разрушыў Савецкі Саюз, я ім адказваю адним словом: камуністы. А звідки у них взялася ця ідея, власне, звідки це? Самозахаванне. Інстинкт самозахавання. Абсолютно правильно. Інстинкт самозбереження. Яны ж убачили свой тупик. Это говорить об тим, що у їх хапіло розуму його убачити. Тобто вони затягували свою агонію. Коли б вони затягли свою агонію, значить обвалилося б усё. І коли б Горбачов затягнув би далей, скажем, ці коли б не було Горбачова, а той маразм продовжався б далей, то могла б бути великий обвал, великая кров, великий смурод. Все ж таки, вот эта ситуація. Тобто правдивим є твердження, що якби економічне банкрутство вирішило про... Безумовно, экономічне банкрутство в першую чергу. Калі б эта сістэма могла існаваць эканамічна, ну так інакш ніяк бы існавала. А гэтая сістэма не можа існаваць без калючого дроту. Для того, каб эта сістэма існавала эканамічна, трэба паставіць калючы дрот і палавіна нацыі загнаць за калючы дрот, каб яны працавалі за даром, пад прымусам. Но ресурсы чалавечыя таксама не вечныя. Яны вычарпаныя. Памёр Сталін, ресурсы вычарпаныя. Значит, што вы рашылі, далі пэўныя, так сказаць, палёгку чалавеку. Як толькі далі палёгку чалавеку, убачылі, што выслізгвае ўлада з рук, таму што чалавек робіцца свабодным. Ён ужо незалежны ад чыноўніка. Ён мае ўжо свайго там парсюка, ён глядзіш тут сваю зямлю, глядзіш, яму ўжо можа выехаць у горад. Раней жа калгаснік не мог выехаць у горад. Ён быў раб. А тут далі магчымасць, ён можа, моладзь паехала ў гарады у часы Хрушчова. І все, і паявіліся дысідэнты. Значыць, што зрабілі? І зноў жа Хрушчов забараняе трымаць свіней, браць это сена і гэтак далей. І зноў пайшлі да калючого дроту. Таму што і вот яны ў гэты тупік зашлі, выхаду з яго няма.
Выхаду няма. Трэба даваць свабоду чалавеку, каб ён працаваў. Соцсоревнования, там камуністычныя брыгады, там усё, каб чалавек працаваў, усё это не дзейнічала. Чалавек будзе працаваць, калі будзе мець уласнасць і свабоду, і будзе зацікаўлены ў сваёй маёмасці. А гэта канец камунізму, это канец сістэме ўсей. І яны у палітычным сэнсе яны зайшлі ў поўны тупік, і вот у гэтым тупіку яны барахталіся. Брежнев прапанаваў, значыцца, вот эту нафту, они сыграли на нафте, когда был кризис на Заходе. Все, нафта кончилась, жили только с нафты, никаких технологий новых не уводили, так, сельская господарка не занимались. У газете «Правда» з'являецца артыкул. Спрачаюцца два вялікія ўчоныя савецкія, які сярэдні ўражай лічыць для цаліны 6 цэнтнераў ці 8 цэнтнераў з гектара, а атрымлівалі 4. Вы разумееце, што адбываецца? Сельская господарка полный крах, потому что жили з нафты. Вот. И все, полный тупик отбылся. И вот тут-то треба сказать, что все-таки номенклатура, певная частка людей у КПСС, они зразумели вот эту вот ситуацію, що перед ними повний крах, і не загинуть усі. Вони усвідомлювали собі, що якщо започаткують цей процес, то не будуть спроможні вже його пізніше керувати цим процесом. Може бути, вони нешто інтуїтивно і усвідомляли, але вони не думали, що зможуть його опановувати. Горбачов вельми добре це показує. Вот это чоловік, який ніколи не ведав, що отримається з його політики. Це вот класичний узор чоловіка, який хотів весь час сумістити несуміщальне. І імперію, і КПСС, і ринкову економіку, і свободу, значить, країнам, і Совєтський Союз, усе. Він повністю заблитався. Тому що він не був ні реформатором, ні революціонером. Це чоловік не у сталінському сенсі, так сказати, ні у сенсі економічному. Це був чоловік, який хотів от заховати якби статус-кво шляхом некоренних ніяких перестановок. І у виніку ён і повний крах і атрымаў. Вот. Але гэтай сваёй палітыкай номенклатура, яна разбудзіла нацыянальныя сілы. Яна разбудзіла сілы апазіцыі супраць КПСС. Яна разбудзіла, в першую чаргу, палітыка галоснасці. Вот. Вот яны тут, разбудзіўшы гэтыя сілы нацыянальныя, ўжо не маглі з імі саўладаць. І галоўнае, што яны раскалоліся самі пополам. Вот это самое істотнае. І дзе пайшоў раскол? Раскол пайшоў і па адносінах да улады і эканомікі, да маёмасці, так? І раскол пашоў на асабістым узроўні, што вельмі важна. І Ельцин, і Горбачов. Это вельмі істотна, што і з аднаго боку, і з другого появіліся лідары, якія сканцэнтравалі з аднаго і з другого боку пэўныя, так сказаць, катэгорыі людзей, пэўную катэгорыю поглядаў на уладу, эканоміку і будучыню. Но это была одна и та номенклатура. Это была КПСС. У Советском Союзе не было руху там демократа и знизу борьбы с КПСС. Это все робила КПСС, она раскололась. Она шукала выходы. И вот Горбачов, как представник больше такого традиционного, консервативного крыла, який захотел заховать и уладу, и идеологию коммунистичную, и все только, так сказать, трошки напомадить ее, дать там голосность, дать видимость там свободы республикам, вот. І не даючи приватної уласності, але, так сказати, на нейких чисто таких, газразліках і так далі, нейкі там элементарныя такія напомажання некае зрабіць, ён пацярпеў паражэнне. Таму што Ельцин пайшоў далей. І это група камуністаў, якая стаяла за Ельцином. Яны былі прагматыкамі, і яны думалі так: галоўнае улада. Так? І вот каб захаваць гэтую, захаваўшы уладу, яны захаваюць уласнасць, захаваюць маёмасць. І яны на гэта пашлі, на гэта радыкальны крок. Што яны зрабілі? З пункту гледжання палітыкі
і ўвогуле стратэгіі гэтыя людзі дзейнічалі вельмі грамотна. Я б сказаў бы, што яны проста у межах вот тых задач, якія паставілі, дзейнічалі таленавіта. І таму яны выйгралі. І я раскажу тэхналогію этого дзеяння. Камуністычная бюракратыя, якая валодала уладай, яна адначасна валодала і ўсей маёмасцю. Якім чынам? Ведаеце, што прыватная ўласнасць бюракратыі – это дзяржава, это власць, улада. Но яны валодалі маёмасцю усёй. Якім чынам? Калектыўна. Кожны з іх там Черненко, там Чорномырдзін, там Власаў, там усе, яны не мелі сваёй маёмасці. Но кожны з іх этой маёмасцю валодаў цераз розныя льготы, цераз прывілеі, цераз уваходжанне номенклатуру і карыстання усімі бясплатна там медыцынскімі магазинамі, курортамі, машинамі, поездкамі за граніцу. Это ўсё абяспечвала власць. Это ўсё яны мелі. Ім не трэба было мець прыватны дом, таму што ў іх былі дзяржаўныя дачы і у Сочы, і былі пад Масквой, і не адна. Навошта было? Яны мелі вот такое забеспячэнне. Калектыўнае валоданне дзяржавай, маёмасцю. І таму номенклатура абавязкова павінна была быць, таму што номенклатура вызначала рангі валодання гэтай маёмасцю. Бухгалтар атрымліваў там нешта там у гэтым спецмагазине бясплатнае, скажем, а сакратар ЦК меў другое. Но яны ішлі ў розных плоскасцях. І з этой плоскасці ніхто не выходзіў, што была номенклатура. Зайшлі, значыць, іх не выкідалі на памойку. Яны мог толькі перамясціцца на верхнюю ці на ніжнюю плоскасць. Вот такое было валоданне маёмасцю. Потым, глядзіце, калі пачалася барацьба з номенклатурай, калі ўжо былі дэмакратычныя рухі, калі ўжо сказалі там давай КПСС і гэтак далей, вы заўважце, што яны супраціўляліся вельмі вяла. Яны не былі актыўнымі, яны былі паралізаванымі, яны былі псіхічна прыгнечаны. Чаму так адбывалася? Чаму? Таму што усе валодалі, но это не іхнае было. Яны валодалі калектыўна гэтай дзяржавай, гэтымі дачамі. Но ему не треба было отдирать от сердца. Вот очень спорно. Тому активность, вроде бы хотелось, но разумеете, это общее дело, а знаете, как у коллективе? Это спадзяванне один на одного, вот это коллективное, оно з одного боку, оно якби дае им магчымасць, што яны дзейнічаюць разом, а з другого боку гасяць инициативу один одного. Яны гасілі инициативу, но тут чисто психологічныя моменты. Але я не выпадкова про гэта кажу. Потому что другая группа, прагматычная группа коммунистов, она убачила, что это старое уже ничего не захаваешь, и она, каб захаваць уладу, подняла сцяг демократы и сцяг суверенитету. И они выкинули партийные билеты, так? Выкинули их, они им не потребны. И тем самым, подняўшы вот этот сцяг демократы и суверенитету, яны аб'ядналі фактычна усю апазіцыю, усю нацыю супроць вакол сябе. Яны сталі героямі-дэмакратамі, абнаўленцамі. І нацыянальныя, як той Ленін тады аб'яднаў 17-м, так цяпер і нацыянальныя пытанні, і сацыяльныя, і дэмакратычныя аб'ядналі вакол сябе. Самы вялікі дэмакрат, чуць не герой нацыі, быў Ельцин, член ЦК, махровы, ты самы камуніст, махровы номенклатуршчык. І ніхто не сумняваўся, што яны павінны быць на вяршыні ўладзе, яны і асталіся там. Яны это ўсё аб'ядналі вакол гэтага, і яны знішчылі такім чынам апазіцыю. Таму што калі б яны не паднялі б сцяг суверэнітэта, і ўсё, магла быць апазіцыя супроць, таму што это ж номенклатура. А так усе, і ўсе тыя Травкіны, і ўсе тыя былыя дэмакраты, і Глеб Якунін, усе падтрымлівалі Ельцына. Все, а Гарбачоў аказаўся ізаляваны, таму што ён застаўся ортодоксам, ён застаўся камуністам, з камуністычнай фразеологіяй, толькі што не краткого курса, но это. Все, это яны іх ліквідавалі. Вельмі проста, цяпер слухайце далей. Цяпер што адбылося? Яны атрымалі такім чынам всенародную паддержку. І яны ўжо сталі дэмакратамі. Но яны захавалі што? Уладу. Усю уладу, як і было, засталося ў руках іх. Як і было.
Але яны ўжо атрымалі легітымна цераз выбары, цераз усё, і затрымалі ўладу. І што яны сказалі? Улада ўся, дзяржава ў іхных руках як была, так і заставася. А сувязі ўсе, сувязі ж іхныя, вот яны ж у адным пласце номенклатуры, яны ж засталіся, яны ж павязаны былі. І цераз ВПШ, і цераз родзічаў, і цераз уладу, ўсё, яны ж адзін аднаго. Сувязь вот эта номенклатурная на вышэй усякай і камуністычнай сувязі. Не ідэалогія іх трымала, а сувязь номенклатурная, вот эта. І сувязь заставася. Што яны робяць далей? І ў гэтым корань усяго разумення. Далей яны робяць дэмакратычныя рынкавыя рэформы. І зноў хто быў ініцыятарам? Дзяржава. Яны былі ініцыятарамі. Яны, якія валодалі дзяржавай і валодалі этой маёмасць. У выніку гэтай ініцыятывы яны гэтую дзяржаўную маёмасць, якой валодалі калектыўна, так, і гасілі ініцыятыву адзін аднаго, перавялі ў сваю прыватную маёмасць. І цяпер гэты самы плачушчы бальшавік, гэты, як яго, Рыжкоў, стаў вялікім банкірам, Чарнамырдзін стаў вялікім капіталістам, у руках трымае Газпром і 60% акцый. Яны сталі валодаць банкамі, грашыма, нафтай, газам, толькі это ўжо іх прыватная маёмасць. Яны ўжо трымаюць акцыі.